Вельмі падазронае слова ўзбуджанага Лукашэнкі адпраўляць кепскіх работнікаў з уборачнай салдатамі ў сілы спецыяльных аперацый на мяжу з Украінай. Што гэта, агрэсіўная дурасць? Ці яны, ці хітрасць такая, вот яны хаваюць нейкія манеўры ў будучым. У мяне для вас добрая навіна, што цягам 2,5-3 месяцаў мы нарэшце будзем ясна разумець, куды хіляцца справы ў Беларусі. Калі Пуцін прымусіць все-таки Лукашэнку увайсці ў вайну, уцягнуцца ў вайну з Украінай, ну вы самі разумееце, знішчэнне эканомікі, паўнавартасная вайна ў Беларусі. Калі Пуцін сапраўды захоча атакаваць краіны Балтыі і Польшы, каб прымусіць іх, каб яны не дапамагалі ўкраіне, прынамсі. Тут таксама мае быць уцягнутая Беларусь, гэта проста катастрафічныя сцэнары з невядомымі наступствамі. Праўда, на дадзены момант не бачна, што расейцы здольныя праводзіць такія аперацыі, што яны на іх пойдуць. Хутчэй гэта выглядае як інфармацыйнае запалохванне. Калі вайна спыняецца, замарожваецца, скажам, на 5-10 год, ведаеце, для нас это таксама дрэнна. Таму што справы ідуць да уніфікацыі з Расійскай Федэрацыяй, Беларусі проста не будзе. Это будзе губернія ў складзе Расійскай Федэрацыі. Калі для вас это добры сцэнар, то будзе добра на 5-10 год. Самы добры для нас сцэнар, каб Расія дэстабілізавалася і пасыпалася пад ціскам Украіны і пад ціскам санкцый. І гэты варыянт, хоць і гіпатэтычны, але рэальны, пра гэты варыянт на радыё Рацыя выказаўся гісторык-аналітык Александр Фрыдман. Путін абраў вайну. Вайна пайшла зусім не так, як жадаў ён. У Расіі велізарная колькасць праблемаў. Праблемаў палітычнага характара, эканамічнага характара, этнічнага, рэлігійнага і гэтак далей. Так што мы бачым вонкава досыць стабільную сітуацыю, але вось гэты выбух, пры якім усе праблемы адначасова не вырашаны, могуць выйсці на паверхню, яго выключаць нельга. І тады ў Расіі будзе перыяд нестабільнасці, у іх будуць уласныя праблемы, ім будзе не да знешніх ворагаў. І калі казаць пра Беларусь, вось гэта можа быць тым гістарычным шансам для Беларусі, каб выйсці з-пад расійскага ўплыва. Але ізноў жа, гэта пакуль толькі гіпатэтычны сцэнарый.